Вітаю вас, шановныя сябры. Вось мы і дабраліся да 100 падпісчыкаў на канале, а гэта азначае, што ў нядзелю 29 верасня мы ладзім розыгрыш. Сачыце за абвесткаю, а цяпер па дэталях. Спасылка на галасаванне па бюджэту, то бок што мы будзем зарабіць, знаходзіцца ў апісанні гэтага відэа. А каб атрымаць магчымасць удзельнічаць у розыгрышы, трэба зрабіць наступнае. Па-першае, у каментарах пад гэтым відэа адзначыцца каментаром, у якім будзе вашае стаўленне да такога кшталту актыўнасцяў. Чым больш слоў, тым лепш. Па-другое, у нядзелю, калі будзе адбывацца стрым з розыгрышам, вы павінны адкрыць свае падпіскі для прагляду. Важна разумець, што адкрыць трэба будзе толькі на час стрыму, каб я праверыў, што вы сапраўды падпісаныя. Як гэта зрабіць? Усё гэта вельмі проста. Цісніце сваю аватарку на ютубе ў правым верхнім куце. Выбіраеце налады. Далей выбіраеце прыватнасць. У пункце падпіскі трэба, каб тоглер быў у выключаным стане, як на відэа. Такім чынам, калі вы жадаеце атрымаць ад мяне падарунак, чакаю вашыя каментары і падпіскі на канале. Калі не, ўсё роўна падпісвайцеся і каментуйце, а падпіскі проста схавайце. Што будзем рабіць з падарункамі, калі абярэм пераможцаў? Пасля розыгрышу я напишу пераможцаў на мэйл, які будзе пазначаны ў іх кантактах, альбо яны самі могуць мне напісаць такім самым чынам, каб паведаміць, што жадаюць кантактавацца ў дыскордзе ці недзе яшчэ. У прыватнай размове мы вызначымся, як і куды яны атрымаюць належнае ім. Ці то падарунак у Steam, ці то нейкі падарунак у гульнях, ці то проста пералік грошы на іх рахунак банкаўскі. А потым будзем чакаць 500 падпісчыкаў да наступнага розыгрышу. Адразу адзначу, мае сваякі, якія падпісаны на мой канал, не могуць удзельнічаць у розыгрышы, лічу ім і так някепска жывецца. Хіба што з умовамі ўсё? Падпісвайцеся, каментуйце, ставце падабайкі, як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну, хутка ўбачымся. Усім пакуль.